ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого, нехай будут с усими вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, у сьогоднішніх читаннях чуємо, як дійничає Слово Боже. Чуем, что приносит конкретный плод, что уцеловляется. И так сапраўды важно, каб это Слово Божие не оставалось тут, у этих стенах, каб оно выходило разом с нами и шло в наше житё, приносило свой плод. В этой святой мши я молюсь за эту парафию, за то, каб Божие дитя Иисус народилось не толькі, так скажем, перед алтаром, так, у яслях, але перадусім у наших серцах. Бо тут на зямлі Ісус уже народився, але Він старається усі ці годи пробитися през наше серце, каб народитися у наших бідних яслях, у наших убогих, там, де мало любові часами, мало добра, хоче народитися там. І молюся об тим, каб це сталося у цьому часі. І каб наша молитва была щира і годна, на її початку перепросим Бога за наші грехи. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, просим Тебе, ули у наше сердце Твою ласку, каб мы, познавши прозанёльское извествование, уцеловление Христа Твоего Сына, праз муку Яго и крыж были доведены до хвалы у воскрешения, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який з Тобою живі і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Чытанне другой кнігі Самуэля. Калі кароль Давід пасяліўся ў доме сваім, і пан даў яму адпачыць ад усіх ягоных ворагаў навокал, тады сказаў кароль прароку Натану: «Паглядзі, я жыву ў кедровым доме, а Божы каўчэг знаходзіцца ў шатры». І сказаў Натан каралю: «Ідзі, зрабі ўсё, што ў сэрцы тваім, бо пан з табою». У тую ноч было скіравана слова пана да Натана: «Ідзі і скажы слузе майму Давіду,
так кажа пан. Ці ты збудуеш мне дом для майго жылля? Я забраў цябе з пашы, калі хадзіў ты за авечкамі, каб стаў ты правадыром майго народу, Ізраэля. І быў з табой усюды, куды б ты не хадзіў, і знішчыў усіх ворагаў тваіх перад абліччам тваім. І зрабіў імя тваё вялікім, як імя вялікіх на зямлі. Я прызначу месца для народу майго Ізраэля і пасялю яго, і будзе ён жыць на сваім месцы, і будзе больш турбавацца, і бязбожныя не будуць больш упускаць яго, як раней. З таго часу, як устанавіў суддзяў над народамі маімі Ізраэлем, я даў табе жыць у згодзе з усімі ворагамі тваімі. І пан абяцаў табе, што пабудуе для цябе дом. Калі ж скончацца твае дні, і ты спачнеш з бацькамі сваімі, тады я абуджу пасля цябе патомка твайго, які выйдзе з улоння твайго, і ўмацую ягонае валадарства. Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам. І будзе непахісным дом твой, і валадарства тваё навекі перад абліччам маім. І трон твой будзе ўмацаваны навекі. Гэта Слова Божае. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. С поколения в поколение буду обвещать верность Твою устами моими. Бог сказал, навеки заснована буде милосердность. На небесах умацуешь верность свою. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Я заключив заповедь с выбранным моим, присягнул Давиду слузе моему, навеки умацую потомство Твое, и трон Твой установлю с поколения в поколение. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. И он будет кликать меня, Ты мой Отец, мой Бог и скала избавления моего. Навек заховаю для Его мою милосердность, и буде непохисным заповед мой зим. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў, браты. Тому, кто може умацаваць вас паводле добровестия моего и проповедования Иисуса Христа, паводле объявления таямницы, якую замоўчвалі веками, але якая выявілася цяпер, праз пророцкие писания паводле наказу ад вечнага Бога, якая обвешчана усім народам дзеля паслухмянасці веры адзінаму мудрому Богу, праз Иисуса Христа, хвала навеки. Амен. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя,
Вось я слуга Пана, няхай мне станется поводле Твоего слова. Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля у горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. І вось зачнеш ва ўлоні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, это разважанне хотел пачаць з сям'і Юзефа і Марыі, а больш нават з таго, што папярэджвала эту сям'ю, таму што вельмі важна, што адбылося перад тым, як анёл прыйшоў да Марыі. І адна з такіх самых важных рэчаў, пра якую мы ведаем, тое, што Марыя нарадзілася без граху першароднага. Што гэта азначае, мы больш-менш ведаем. Так ведаем, што гэта месца, што гэта мела месца ў садзе, у Эдэне, у раі, так, першародны грэх, з якога была вызвалена Марыя, тое, чаго яна была свабоднай, адбылося там. Гэты грэх Адама і Евы, калі яны не паслухаліся Бога і вырашылі узяць сваё жыццё ў свае рукі, так скажам, пачаць рашаць самі, што рабіць у сваім жыцці. Это падобна да такого, можа, банальнага трошкі прыклада, калі вось адзін чалавек стварыў велізарную фірму, так, злучаную з іншымі краінамі і так далей, усталяваў кантакты, сувязі з рознымі прадпрымальнікамі і ў пэўным часе запрашае чалавека быць ягоным замам. Аднак працоўнікі этой фірмы наракаюць на шэфа і кажуць, што паглядзі, што наш шэф не дбае пра фірмы і так сапраўды мае ідэю прадаць яе каму-небудзь, яна разваліцца, нас іх звольняць. Паверыўшы ў ўсё это, зам пачынае прымаць, то есть замесціцель, намеснік, пачынае прымаць рашэнне на сваю адказнасць і робіць шмат памылак, бо ён не ведае ўсяго, не ведае ўсіх механізмаў, не ведае ўсіх кантактаў. І так сапраўды эта фірма церпіць.
Можна трошки параўнаць да таго, што Бог, які стварыў сусвет, усталяваў канкрэтныя законы в гэтым свеце, сказаў Адаме і Еве: «Для вас лепей не чапаць этого дрэва». Яны, паслухаўшы сатану, які ўліў іх на сэрца недавер, так? Які ўліў у іхняе сэрца недавер да Бога, правацыруе да таго, каб яны узялі сваё жыццё ў свае рукі і самі вырашылі, што для іх будзе добра і што не знаючы да канца наступстваў сваіх учынкаў. Іншая рэч, которая прыходзіць з першародным грахом, это зацікаўленасць да таго, што запретнае, так скажем, забароненае. І ўжо з гэтым мы нараджаемся. Калі дзіцяці кажам: «Не гуляйся з гэтым», то ён будзе з тым гуляцца. Калі скажам му нешта не рабіць, то яму будзе цікава. Чаму мне кажуць, што это не рабіць? Трэба неяк это адкрыць, эту таямніцу. Мне, напрыклад, было такое жаданне ў дзяцінстве усунуць градусніку розетку, бо ён ідэальна пасаваў да гэтай дзіркі. У другого хлопца, калі пытаўся на катэхезе, у 8 класе, сказаў, што калі быў малы, яму хацелася ўлезці ў сціральную машынку, каб яе ўключылі. Кожны з нас меў нейкія такія жаданні, так? Цяпер мы з іх смяемся, але мы з гэтым родзімся. І справа ў тым, што Марыя пазбаўлена ось этого. У яе няма прагнення зведаваць штосьці, што ей кажуць небяспечнае. І ў яе адначасова не нарушаны кантакт. Так? Пасля першароднага граху мы маем недавер да Бога, а яшчэ больш да іншага чалавека. Маем недавер нават да супруга. Калі чытаем кнігу быцця, бачым, што пасля першароднага граху адносіны паміж мужчынам і жанчынай яны рушацца, яны друг друга ўжо не разумеюць, яны друг друга абвінавачваюць пастаянна. Так, тому што Адам скідае віну на Еву, Ева скідвае на мужа і так далей. І справа ў тым, што ва ўсім гэтым паўстае ў нас пытанне, так, вось Марыя адчувае сабе голас Божы, добра яго разумее, так. Нам цяжка адчуць голас Божы пасля першароднага граху. Нам, каб памаліцца, трэба не знаць нейкую спецыяльную атмасферу, так. Нам здаецца, што вось мы сталі на калені, молімся, пазней разумеем, што мы не маліліся, а толькі пасля 20 минут наша малітва пачынае. Некаторыя людзі так да малітвы ў сваім жыцці не даходзяць, бо малітва пачынаецца пасля паўгадзіны тока. Нам патрэбна шмат часу. Марыя мела такой натуральны кантакт з Богам. Паяўляецца у нас пытанне, ці Марыя мела спакусы. І калі пытаўся ў парафіі, у докшцах, некаторыя сказалі: ну не, яна ж была святая, як так? Тады задаю пытанне: а ці меў спакусы Езус? Ну меў, а значыць і Марыя мела. Марыя павінна была мець усе тыя спакусы, таму што яна была ў такім самым становішчы, як Ева перад першародным грахом. І сатана зрабіў усё магчымае, каб Ева паддалася зноў ягоным такім маніпуляцыям. Каб уліць у яе сэрца недавер да Бога, да таго голасу, які яна чуе ўнутры сябе. І чаму мы называем святых ужо сказаў, чаму называем іх бацькоў Марыі святымі, Ганну і Яўхіма? Таму што яны рабілі вельмі вялікую рэч. Марыя магла упасці ў грэх, як кожны з нас, яна мела, канешне, ту ласку, так? Але святы Яўхім і Ганна навучылі Марыю добра адрозніваць голас Бога ад голасу таго, хто падшываецца пад голас Бога, хто стараецца быць падобным да яго і дзесьці звесці на іншую дарогу. Таксама бацькі Марыя дапамаглі зразумець, што яна носіць у сабе таямніцу. Кожны з нас носіць у сабе таямніцу. І іхная заслуга палягае на тым, што яны перадалі сваёй дачцэ, што не ўсё, Марыя, што ты адчуваеш у сваім сэрцы, ты можаш аб'ясніць іншаму чалавеку. Не ўсё, што ты прагнеш у сваім сэрцы, можаш растлумачыць іншым. І Марыя сапраўды адчувала у сваёй душы гэты голас Божы, які клікаў яе да аддання сябе, да даверу татальнага Бога. І Марыя, того, што мы ведаем з традыцыі касцёла, з дзяцінства прагнула аддаць сваё жыццё Богу цалкам, то есть сваё дзявоцтва, сваё чыстае цела, жыць толькі для яго. І ў нас паўляецца тады пытанне, так, чаму быў шлюб з Юзефам, калі Марыя хацела ўсё сваё жыццё пражыць для Бога,
магла стаць як ось сёстры законныя, браты законныя. Але справа ў тым, што ў тым часе правы жанчыны былі вельмі агранічаныя. Можна сказаць, іх не было. Так. І каб мець якісьці аўтарытэт, сацыяльнае становішча, жанчына павінна была належаць да мужчыны. Это рабілася праз шлюб, праз тое, што быў муж. І паводле традыцыі, зноў жа, Юзаф ведаў аб прагненні Марыі. Ведаў, што яна хоча прысвяціць сваё жыццё Богу, што яна хоча астацца чыстай. І ёсць нават традыцыя вусная, мы да канца не ведаем, ці так сапраўды было. Такая традыцыя кажа, што святары ведалі аб прагненні Марыі і выбралі якраз такі Юзафа, які меў быць такім апекуном Марыі, які меў прыпаклапаціцца, каб яна магла сваё пакліканне рэалізаваць, каб ён задбаў пра яе. І таму мы не раз на абразах святой сям'і бачым, што Юзаф старэйшы за Марыю. Так, і некаторыя біблісты кажуць, што, магчыма, Юзаф мог быць нават удаўцом і так далей. Але для нас это не столькі важна. Самае важнае, што Юзаф прымае на сябе гэты абавязак. Так, ён вельмі важнае, паглядзіце, дарагія браты і сёстры, ён не скіроўвае ўвагу на сябе. Ён, як сапраўдны мужчына, скіруе ўвагу на Марыю. Ён клапоціцца пра яе, не пра тое, што дзесьці ён хоча, не скіроўвае на тое, што ён можа зрабіць, на тое, які ён мудры і так далей. Не, ён скіроўвае свой позірк на дабро Марыі. І менавіта гэтым тлумачыцца тое, што ён на пачатку хацеў яе аддаліць, бо не зразумеў проста, што адбылося. І зноў жа тут трэба вярнуцца да раю. Паглядзіце, што Бог стварыў свет, жывёл, стварае Адама і кажа Адаму даць імёны жывёлам. І ў тракце это Адам і сам Бог бачыць, што тут для Адама няма годнага спутніка жыцця, годнага сябра. І тады Бог Адаму дае Еву. І так сапраўды Адам адказны за Еву. Бо калі адбываецца грэх, так, хто сарваў плод? Першы Ева. З кім пачынае размову Бог пасля граху? З Адамам ці з Евай? З Адамам. Адаме, як это сталася? Як ты дапусціў? Чаму ты прамаўчаў той момант, калі сатана саблазняў Еву? Калі памяшаў іх галаве? Ты, які меў быць адказны за яе, это дар табе. Ты упусціў гэты момант. Таму Бог пачынае размаўляць з Адамам. І, браты і сёстры, сёння сапраўды ёсць вельмі важная патрэба такая, каб мужчына быў адказны за жанчыну і так выхоўваць уже сваіх дзяцей. Тое, што ён адказны за іх адносіны. Так? І гэтае пакліканне дасканала рэалізуе Юзаф. Яшчэ пазней мы трошкі да гэтага вернемся. Той момант, калі Юзаф хоча адпусціць Марыю, так, вось мы кажам, ну як Юзаф так выканаў сваё заданне, калі ён хацеў папросту там пазбыцца яе. Не. Справа тым, што мужчыны маюць адну праблему. Вось Юзаф меў канкрэтны план. Мне даручана Марыя, яна мае ўсё сваё жыццё прысвяціць Богу, стацца дзевіцай нават, так, чыстай, паннай. І ў гэта ўсё умешваецца штосьці, што яна зачала дзіцё. Калі мужчына не разумее сітуацыі, што адбываецца, ён завішаецца. Дарагія браты і сёстры, для мужчыны вельмі важна разумець, што адбываецца, разумець, якая ягоная роля. Мяняецца абставіны, Юзаф не ведае цяпер, якая ягоная роля, то есть Марыя ўжо, ну, на людскі розум уже хіба не пан, так, бо ён не ведае, як гэта сталася. Ён кажа, все, я не разумею, я пас. Тады на дапамогу прыходзіць анёл, таму што Бог разумее нашу натуру. І кажа, Юзаф, усё это паводле плану, не перажывай, нават калі ты не разумееш. То, што і зачалося ад Духа Святога. Яна астаецца паннай, дзевай. Твая місія далей працягваецца, а ты яму дасі імя Езус. І гэты момант вельмі важны, таму што ў габрэйскай традыцыі хто надаваў імя дзіцяці? Бацька. Бог праз анёла паказвае яму канкрэтную місію. Ты будзеш для яго як бацька, ты яму даш імя. І тады Юзаф, калі пачынае разумець, што і як рабіць, ён пачынае дзейнічаць.
Таму, дарагія жонкі, не здзіўляйцеся, што калі муж не разумее, ён блакіруецца. Яму неабходна зразумець, як і што адбываецца, неабходна зразумець механізм, каб дзейнічаць. І Юзеф сапраўды прасынаецца і бярэ сваю жонку да сябе. І ягоная вялікасць задання палягае на тым, што ён не разумее да канца, але давяраецца, так? І сапраўды, дарагія мужы, не заўсёды трэба разумець жонку. Трэба папросту даверыцца, што тое, што, напрыклад, яна перажывае штосьці важнае, нават калі нам здаецца, што не. Трэба часамі проста выслухаць. І Юзеф аказаўся ў гэтым сэнсе вельмі мудрым чалавекам. І зноў жа, Марыя, калі мы паглядзім на ўсю эту сітуацыю, мае падвойныя заручыны. З аднаго боку, Марыя ад самага пачатка заручана з Богам. З другого боку, яна заручана з Юзефам. Эта рэчаіснасць нябесная і зямная для многіх людзей сёння, здаецца, перашкаджаць адно другому. Не раз патыкаем такіх людзей, которые кажуць: Бог не дае мне рэалізаваць мою любоў. Асабліва так кажуць маладыя людзі. Бог не дае мне рэалізаваць мае пачуцці. Чаму мы маем чакаць з інтымнасцю да шлюбу? Чаму касцёл ставіць так шмат перашкодаў? Гэтыя дарогі нябесныя і зямныя, яны так розныя. Але паглядзіце, што ў жыцці Марыі яны спаўняюцца, яны адна друг друга запаўняюць. Яна хацела астацца дзевай, паннай, яна і стаецца. І адначасова мае сына. І адначасова мае мужа, апекуна, але далей прысвячае сваё жыццё Богу. Адно другому не перашкаджае. І можна параўнаць, што такое жаданне так спрабаваць усё адразу, асабліва ў любові маладых людзей да такой сітуацыі, што ёсць вялікае застолле, і мы хочам пачаць это застолле з дэсерту. Так? То есть дэсерт — тое, што даецца на канцы. Штосьці сладкае, можа быць фрукты, можа быць якосьці супер торт ці штосьці такое. Такім чынам мы пачалі з дэсерта, мы заспакоілі пачуцці голаду, але не голад. І мы ўжо не адчуем смаку ўсіх тых блюдаў, якія нам будуць пазней пададзены. І хутка наеўшыся, мы хутка адыходзім ад гэтага стала, у тым часе, як іншыя астаюцца. Пазней адчуваем голад, таму што эта салодкая рэч, яна нас не насыціла. Вяртаемся да стала, таму ўжо нікога няма, мы асталіся адны. Хіба што знойдзецца іншы чалавек, который спрабаваў з дэсерта, ён кажа: давай яшчэ разам папросту спрабуем дэсерт, паядзім, бо ўсё іншае з'елі. І зноў яны спрабуюць дэсерт. Але ўнутры пустка, яны не заспакоілі голаду, яны не адчулі смаку ўсё гэта. І ў сваім жыцці ёсць пэўныя этапы, пераскакваючы якія мы губляем многае ў сваім жыцці. І тут вельмі важнае таксама, што трэба вучыць дзяцей, што ёсць нейкая таямніца. Ёсць такая гісторыя, якую расказваў ксёндз Пётр Павлюкевіч, які у Польшы, так, святой памяці паляк, быў душпастарам моладзі у Варшаве. Казаў, што ён прыйшоў да свайго сябра ў бальніцу адведаць яго калісьці. І ў гэты момант якраз ягоная жонка, ягоная сябра выхадзіла з палаты, і муж па традыцыі сямейнай, іхняй такой традыцыі асабістай, падышоў да акна ў палаце, паглядзеў, як жонка выйшла з бальніцы, яна абярнулася, памахала яму рукой, ён памахаў ёй. І ў гэты момант гэты сябар кажа этаму ксяндзу: слухай, 100 гадоў жывем разам, а я да сих пор не раскусіў. Дарагія жанчыны, у вас павінна быць таямніца. Так, сёння, калі моладзь вельмі часта жадае ўсё і адразу раскрыць, убачыць, паказаць, і пры этом ўсё это вельмі хутка праходзіць, гэты дэсерт хутка запаўняецца, яны губляюць штосьці самае цікавае. Таму неабходна выхоўваць сваіх дзяцей, асабліва дзяўчын, каб яны мелі ў сабе таямніцу, каб яны былі гэта свядомыя. І тут заданне вялікае для бацькоў. Бацькі, тата, не бойцеся казаць дачцэ, што яна самая прыгожая. Не бойцеся казаць, што яна самая лепшая, каб яна пазней не шукала это ад іншага чалавека. Каб яна ведала, што это нармальна. Бо калі вы хочаце, каб ваша дачка знайшла добрага хлопца, то пакажыце, якім ён павінен быць праз паводзіны свае да дачкі і праз паводзіны да жонкі. Дзеці не павінны бачыць канфлікту. Канфлікты вырашаюцца аддзельна, бацькі вырашаюць.
Яны павінны бачыць, бо пазней тое, што яны бачаць, то яны будуць і ўцелаўляць. Калі мы расчароўваемся ў нашых дзецях, то значыць яны расчараваліся дзесьці ў нас. І з другого боку таксама хлопцы, так? Дарагія мамы, калі ласка, выхоўвайце тых людзей, якім вы хочуць бачыць сваіх мужоў. Не за которым трэба ухаживать, а которые будут ухаживать за своей жонкой. Так? Не которым трэба ўсё зрабіць и так далее, а которые будут самі бачыць, што трэба зрабіць. Которым не трэба показывать пальцем, там, это тут, это туды. Не, менавіта такі спосаб. І тады сапраўды хлопец выканае сваё заданне, он будзе думаць не пра сябе, але пра той чалавека, которого Бог ставіць каля яго. Таму што это інтымны досвед, якога многія маладыя людзі хочуць дасведчыць ужо і адразу. Ён настолькі моцны, мы у наступных днях будзем размаўляць нават ад стараны біялагічнай. Там стока многа у нас гэтых гармонаў, хімічных злучэнняў усяго ў нашым арганізме. Это ўсё так багата, што арганізм, калі это адбываецца, это досвед, туды заангажавана ўсё, усе нашы пачуцці, усе нашы думкі, усе нашы эмоцыі. І гэты досвед інтымны, ён запісваецца до конца жыцця. Яго немагчыма пазней сцёрці. І пазней, калі это не той чалавек, з якім хлопец і дзяўчына перажылі эту інтымнасць, калі это не той чалавек, з якім яна злучыць сваё жыццё, то калі яна жэніцца, выйдзе замуж, калі ён жэніцца, яна выйдзе замуж, ён і яна будуць успамінаць той момант, который быў тады. Это ўжо кропля нявернасці, которая нараджаецца. Хоча чалавек ці не хоча, это будзе вяртацца ў памяці. Настолько моцна это ўсё записывается у нас. І это ўжо крок, так скажем, для нявернасці, якая была перад этым. Я думаю, што кожны з вас хацеў бы пачуць, калі бяруць шлюб, слухай, я цябе чакала там 20, напрыклад, гадоў з нечым. Я цябе чакаў 20 з нечым гадоў. Я быў табе верны, нават калі цябе не ведаў. Іншая трагедыя ў тым, што гэтыя пачуцці ўсе, так, улюблёнасці, яны часовыя. Это ўсе гармоны таксама, хімія так нашага цела. І яна праходзіць, таму што арганізм сам пачынае змагацца. Так, не можам мы вечна хадзіць акрыленыя, узнёслыя, не дасыпаць, бо улюблёны чалавек нават не думае пра яду часта, бо наш бы арганізм папросту, так скажем, вычарпаўся. Арганізм сам пачынае з тым змагацца. І выпрацоўвае сератанін, эндорфін, такія рэчы, которые нас успакаиваюць, которые берагуць нас пазней таксама ад дэпрэсіі. І тым большая рана, калі пазней ты людзі разыходзяцца і не чуваюць нічога паміж сабой, бо улюблёнасць прайшла, наш арганізм успакоіўся, і астаецца толькі пустка і раны. Таму, браты і сёстры, жадаю, каб паміж намі, так, была заўсёды таямніца. Каб эта таямніца, якую таксама не мог зразумець Юзеф, яна была большая за яго, не зняхвочвала нас, але матывавала, вела нас далей. І жадаю, каб давала это нам сілы. Амин. Вызнаем нашу веру. Веру ў Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцом, праз якога ўсё сталося. З Девы Марыі і стаўся чалавекам. Таксама за нас пры Понскім Пілаце пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Пана і жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам
належить поклонение и хвала, яким промовлял праз пророку. Єсус, якого ми чекаємо, уже присутнічає серед нас і наповняє нас своїм духом. У гэтым духу изнесем наши супольные просьбы до Бога Отца. Молимся за усіх християнов, каб яны падрыхтаваліся да надыходзячых святаў не толькі матэрыяльна, але таксама духоўна. Цябе просім. Молимся за святого Отца Францішка, каб Дух Святы напаўняў яго сваім святлом у апостольскай працы. Цябе просім. Молимся за жанчын, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб шчасліва перажылі ўсе цяжкасці і спазналі радасць мацярынства. Цябе просім. Молимся за тых, хто сёння вымушаны працаваць, каб сярод сваіх заняткаў яны знайшлі час на сустрэчу з Христом. Цябе просім. Молимся за нашу парафію, за парафію тут, у Маладзечні, каб Езус мог нарадзіцца у нашых сем'ях, у нашых сэрцах і праз нас таксама ў сэрцах іншых людзей. Цябе просім. Молимся за самотных людзей, каб падчас святаў Божага нараджэння яны спазналі людскую добразычлівасць і любоў. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных на гэтай Еўхарыстыі, каб прыйсце Божага Сына павялічыла ў нашых сем'ях узаемную любоў і еднасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўнены спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Милосердность Его, милосердность Его, с поколения на поколение, милосердность Его, милосердность Его, милосердность Его. Для тих, хто у боязі Божій живе, милосердность Його, милосердность Його, з покоління на покоління, милосердность Його, милосердность Його, милосердность Його, для тих, хто у боязі Божій живе. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Усемогутный Божа, нехай Дух Твой, які сваёю моцай напоўніў найсвяцейшую Панну Марыю,
освятить дары, что на Твоим алтаре мы складаем, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Возгласим мы до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, рассадна благословенный Твой, кто приходит в имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету,
якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя хвали. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табі, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя, Своего одинародного Сына. Тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супокою дни нашия, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсці збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки.
Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранко Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варта, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа.
Боже, прийди хочей до нас. Молимся. Усемогутный Боже, в Евхаристии приняли мы задаток вечного збавления. Дай просим, как мы рихтовались до святкования таємниці народження Твоего Сына, с тем большей побожностью, чим ближей надыходит свято нашего збавления, праз Христа Пана нашего. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто актыўна ўключыўся ў працу па падрыхтоўцы касцёла да калядных святаў. Дзякуем усім, хто ўжо супрацоўнічаў за зычлівасць і клопат. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак Асіскі. Сёння ў нашай парафіі распачаліся адвентавыя рэкалекцыі, якія пройдуць да 22 снежня. Праводзіць рэкалекцыі брат Александр Страушка. Сардэчна вітаем яго ў нашай парафіі. Святая імша падчас рэкалекцыі будзе наступным чынам. У панядзелак і аўторак у 6:45 і 18. Нават у панядзелак імша дадаткова ў 6:45 таксама. Учора ў нашу парафію быў дастаўлены скаутамі бэтлеемскі агонь. Дарэчы, ён каля яйца піва цяпер гарыць. Які можна будзе ўзяць у свае дамы на вігілійны стол. 22 снежня ў аўторак пасля святой імшы, а 18 будзем упрыгожваць касцёл да ўрачыстасці Божага нараджэння. Просім усіх парафіянаў дапамагчы. Трэба будзе паставіць ёлкі, павесіць таксама штандары сюды на гэтыя фермы нашыя. І яшчэ многа розных усякіх дробных прац. Асабліва мужчын вельмі просім у аўторак пасля вячэрняй імшы застацца, памагчы з гэтым. На гэтым тыдні адзначаем у чацвер 24 снежня вігілія ўрачыстасці нараджэння Пана. Нагадваем пра традыцыю устрымання, дабравольнага ўстрымання ад спажывання мясных страваў у дзень перад Божым нараджэннем. У 6:15 гадзінкі о беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, раніцай святая імша ў 6:45, як звычайна. Святой імшы ў 18 не будзе. Заахвочваем пашукаць у інтэрнэце інфармацыю пра святкаванне Божага нараджэння, а таксама пра сімволіку розных абрадаў і звычаяў, менавіта ў хатнім святкаванні. Святая імша, там таксама, мои дарагія, просто тут не хачу ўжо раз
занадта расцягваць аб'явы, просто там чытанне фрагменту Евангелля паводле Лукі пра нараджэнне Пана, малітва, дзяленне аплаткам, роля галавы сям'і ў гэтых абрадах хатніх. Гэта ўсё можна знайсці таксама на Католік Бай, гэтыя звычаі прачытаць, варта іх захоўваць. Святая імша на ўрачыстасць нараджэння Пана, якая называецца пастырская, распачнецца о 22 гадзіне. Перад начной імшой адбудзецца калядны спектакль, падрыхтаваны нашымі парафіянамі. Пачатак спектакля ў 21:30. У пятніцу 25 снежня урачыстасць нараджэння Пана, святая імша о 10 і о 18 гадзіне. Святая імша ў вёсках Хоўхлава і Гарадок паводле звычайнага нядзельнага раскладу. У суботу 26 снежня свята святого Стэфана Першамучаніка. Ад Новага года ў нашым касцёле адбудуцца невялікія змены ў раскладзе святых імшаў. Святой імшы раніцай у 6:45 не будзе ў буднія дні. Кожны дзень раніцай святая імша будзе о 8 гадзіне, а вечарам о 18. Па панядзелках застанецца святая імша толькі о 18 гадзіне. Запрашаем у нашу касцёльную краму, дзе можна набыць аплаткі і свечкі Карітас на вігілійны стол. Таксама можна набыць календары, штодзённікі з біблійнымі тэкстамі на кожны дзень 2021 года. Прапануем трансляцыю нядзельнай святой імшы о 10 гадзіне на нашым YouTube-канале. Дарэчы, вітаем тых, хто сёння з намі злучаецца падчас гэтай святой імшы праз трансляцыю. Мои дорогие, хочу яшчэ заахвоціць маладзейшых, каб вашым пажылым бацькам, бабулям, дзядулям, калі яны не маюць такой магчымасці хадзіць у касцёл, апроч таго, што варта было на працягу адвенту запрасіць святара, то думаю, што гэта добрая справа дапамагчы ім наладзіць гэтую трансляцыю. Не ведаю, ці ў іх ёсць, можа, ноутбук, ці інтэрнэт ёсць у хаце, але наладзіць нейкім тэхнічным спосабам, каб паставіць перад бабуляй ці дзядуляй ноутбук ці планшет, уключыць трансляцыю з нашага касцёла ў нядзелю ў 10 гадзін. Усе аб'явы, як і іншую карысную інфармацыю можна прачытаць на нашым сайце pio.by. Зараз пасля святой імшы таксама яшчэ будзем спавядаць, продолжать. И еще чарговый раз, як кожны год нагадываем, что теперь вось хто стаіць у доўгіх перад самымі калядамі да споведзі, то гэта рэч такая, што трэба было б, наверное, паспавядацца на працягу адвенту. Часта бывало так, што я прыходзіў у адвент, сядзеў па 10-20 хвілін, нікога не было да споведзі, а цяпер раптам хлынулі ўсе. Таму варта было б нам неяк так загадзя размеркаваць. Не бойце, што яшчэ да свята награшыце. І так награшым. Але гэта наўрад ці будуць якіясьці там такія страшныя грахі, якія нас дыскваліфікуюць перад прыняццем святой камуніі ў свята. Таму вось гэтага нюанса не бойцеся якраз. Ну і таксама да хворых заўтра апошні дзень, калі мы ездзім. Мае дарагія, таксама не разлічвайце, што за 2 дні перад святамі, калі ў нас у касцёле шмат падрыхтоўкі, споведзяў і так далей, што мы яшчэ будзем катацца па гораду да хворых. Таксама быў цэлы адвент на гэта. І вось заўтра апошні дзень на гэтую справу. Яшчэ нешта хацеў сказаць, нешта выскачыла з галавы. Ну і жадаю вам, дарагія, добрага свята. Няхай Бог благословіць. Маліцеся за нашых братоў Андрэя і Ігора, каб да калядаў, можа, дасць Бог, выйдуць ужо з самаізаляцыі. Паглядзім, што медыкі скажуць яшчэ. Пакуль што яшчэ сядзяць у сябе ў пакоі, нават імшу адпраўляюць у пакоі. Таму вось, духа не гасім, ідзем наперад. Примите Божие благословение. Пан с вами и с духом твоим.
Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокої Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусаў і пастак злога духа, будь нам обороны. Князю войска небеснага, моцою Божию скинь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубы душу